У Беларусі асудзілі больш за паўсотні махляроў. Рэжым працягне скарачаць падатковыя льготы. У Мінпрацы патлумачылі змены для пенсіянераў. Турэцкія авіялініі, магчыма, вернуць авіярэйсы ў Беларусь. Змены для кліентаў Белтэлекаму і страшная гісторыя хатняга гвалту ў Полацку. Вітаю, сябры, лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Менскі гарадскі суд вынес прысуд па адной з найбуйнейшых спраў аб махлярскіх кол-цэнтрах. На лаве падсудных былі 54 чалавекі, кіраўнікі і удзельнікі міжнароднай арганізацыі, офісы якой працавалі ў Маскве, Бішкеку і Менску. Паводле Генпракуратуры з 2017 да 2024 года працаўнікі кол-цэнтраў ашуквалі жыхароў краін СНД і Еўразвязу, прапаноўвалі ім укладаць грошы ў няісныя інвестыцыйныя праекты. Агульная сума шкоды перавысіла 2 мільёны рублёў. Кіраўнікі кол-цэнтраў атрымалі ад 6 да 11 з паловай гадоў пазбаўлення волі. Шараговых удзельнікаў судзілі на тэрміны ад 3 гадоў і 3 месяцаў да 7 з паловай гадоў. Суд таксама пастанавіў спагнаць асуджаных больш за 2 мільёны 200 тысяч рублёў у якасці кампенсацыі пацярпелым. У Полацку на 11 гадоў і 7 месяцаў пазбаўлення волі ў калоніі строгага рэжыму асудзілі 37-гадовага хатняга тырана. Паводле пракуратуры, летась у снежні п'яны мужчына зламаў сваёй партнёрцы нос. Яна звярнулася ў міліцыю, але пазней забрала заяву. Праз месяц сужыцель зноў жорстка яе збіў рукамі і нагамі, пацярпелая трапіла ў кому і памерла. У Беларусі ахвяры хатняга гвалту могуць забраць заяву, калі справа адносіцца да катэгорыі прыватнага абвінавачвання. Пракурор мае права працягнуць пераслед, калі ёсць прыкметы ціску на пацярпелую, але на практыцы гэта адбываецца рэдка. Праваабаронцы неаднаразова крытыкавалі такую сістэму, адзначаючы, што яна не забяспечвае дастатковай абароны ахвяраў хатняга гвалту. Падрабязнасці на сайце Белсату. Гэтай ноччу ў Будакашалёўскім раёне п'яны 20-гадовы хлопец без правоў кіроўцы вырашыў пакатаць на «Фольксвагене» дзвюх знаёмых дзяўчат. У выніку ён не справіўся з кіраваннем, аўта з'ехала ў кювет і перакулілася. Дзвюх пасажырак 16 і 17 гадоў проста выкінула з салона, яны не былі прышпіленыя рамянямі бяспекі. Абедзве дзяўчыны атрымалі траўмы, іх шпіталізавалі. У Беларусі рыхтуюць новыя змены ў падатковае заканадаўства. У наступным годзе курс на скарачэнне падатковых льготаў і прэферэнцыяў для бізнесу працягнуць. Паводле Мінфіну гэта створыць роўныя ўмовы для ўсіх. Змены могуць закрануць у тым ліку падатак на прыбытак і зямельны падатак. Частку падатковых льготаў для бізнесу і насельніцтва скасавалі ўжо сёлета. Падчас цяперашняга абмеркавання прадстаўнікі бізнесу перадалі ўладам свае прапановы, аднак у шэрагу пытанняў бакі так і не прыйшлі да згоды. Гэтыя пытанні плануюць разглядаць на наступных кансультацыях пры Міністэрстве фінансаў і Міністэрстве падаткаў і збораў. Польскі пункт пропуску Кузніца на мяжы з Беларусю падключылі да новай 4-палоснай дарогі ў напрамку Беластоку. Ад учорашняга дня пад'езд да мяжы стаў хутчэйшым і зручнейшым. Пакуль адкрыты ўчастак працягласцю амаль 16 кіламетраў ад Кузніцы да развязкі Сакулка. Далей транспарт перамяшчаецца па старой дарозе. Цалкам будоўлю новай трасы плануюць завяршыць да 2029 году. Таксама ў найбліжэйшыя месяцы на месцы абслугоўвання падарожнікаў войнаўцы запрапануюць буферныя пляцоўкі для чакання транспарту. Там падрыхтавалі больш за 800 месцаў для грузавікоў, 40 для машынаў з небяспечнымі грузамі, 210 для легкавых аўтамабіляў і 10 для аўтобусаў. Пасля аднаўлення руху праз пункт пропуску Брузгі-Кузніца новая дарожная інфраструктура будзе гатовая прымаць як грузавы, так і аўтобусны транспарт. За першае паўгоддзе 2026 года беларускія наймальнікі працаўладкавалі больш за 30 тысяч замежных работнікаў. Гэта амаль на 43% больш, чым за такі ж перыяд летась. Амаль палова ўсіх працоўных мігрантаў прыехалі ў Менск, а разам са сталічнай вобласцю на іх прыпадае каля 70% усяго патоку. Найбольш замежных работнікаў прыбыло з Туркменістану, далей ідуць Расія, Украіна, Узбекістан і Кітай. Пераважна яны працуюць у прамысловасці, будаўніцтве, сельскай гаспадарцы, сферы абслугоўвання і гандлі. Самымі запатрабаванымі прафесіямі сталі кіроўцы, кухары, жывёлаводы, бетоншчыкі і муляры. Рост працоўнай міграцыі звязаны з вострым дэфіцытам кадраў у Беларусі, які ўжо перавышае 131 тысячу вакансіяў.
Улады спрабуюць кампенсаваць недахоп работнікаў за кошт замежнікаў, аднак эксперты сумняюцца, што гэта зможа развязаць сістэмныя праблемы рынку працы. Падрабязнасці ў грунтоўным матэрыяле Ганны Калтыгінай на belsat.eu. Урад уводзіць змены ў правілы прызначэння дапамогі па доглядзе за людзьмі з інваліднасцю першай групы і грамадзянамі старэйшымі за 80 гадоў. Новыя нормы набудуць сілу ўжо заўтра. Адно з галоўных новаўвядзенняў, калі дзіцяці устаноўлена інваліднасць першай групы з дзяцінства, то бацькі і апекуны пенсійнага ўзросту змогуць і надалей атрымліваць дапамогу нават пасля ягонага 18-годдзя. Акрамя таго, выплата дапамогі будзе захоўвацца і падчас стацыянарнага лячэння чалавека, які патрабуе пастаяннага догляду, калі сваякі працягваюць даглядаць яго ў лякарні. Таксама спрашчаюць аднаўленне выплат пасля часовага перапынку ў доглядзе. Паўторна збіраць дакументы не спатрэбіцца, але трэба будзе падаць заяву ва ўпраўленне працы, занятасці і сацыяльнай абароны. Белтэлекам абвясціў пра шэраг змяненняў для сваіх кліентаў. Гэтак з 3 жніўня кампанія абновіць умовы паслугі карыстання сеткай Wi-Fi. На некалькіх тарыфах хуткасць інтэрнэту на кожным пункце доступу павялічаць да 12 мегабіт за секунду. У Белтэлекаме адзначаюць, што гэтай паслугай карыстаюцца як буйныя кампаніі, так і малы бізнес. Адначасова павялічыцца кошт тарыфнага плана базавы Light Plus. Таксама ў пакетах Заля IPTV і Smart Заля з'явіўся новы тэставы тэлеканал Detective Jam, прысвечаны расследаванням, рэканструкцыям нераскрытых злачынстваў і гучных крымінальных спраў. Упершыню за больш як 4 гады турэцкая авіякампанія Turkish Airlines можа вярнуць рэйсы ў Беларусі. У сістэме бранявання перавозчыка ўжо з'явіліся квіткі на рэйс Стамбул-Менск з 20 верасня, а з 24 верасня пазначана да 2 рэйсаў на дзень у панядзелкі, аўторкі, чацвяргі і суботы. Праўда, афіцыйна авіякампанія гэтую інфармацыю пакуль не каментуе, а ў турагентаў квіткоў яшчэ няма. Turkish Airlines спыніла палёты ў Беларусі ў лютым 2022 года пасля пачатку паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. З таго часу на гэтым маршруце лётае толькі Белавія. З-за еўрапейскіх санкцыяў беларускія самалёты ляцяць у Турцыю, робячы вялікі пералёт праз Расею і Каўказ. Гэта займае больш за 5 гадзінаў. Пасля аднаўлення рэйсаў дарога паміж Менскам і Стамбулам скароціцца прыкладна да 3 гадзінаў 40 хвілінаў, а цана квіткоў можа быць ніжэйшай за прапановы Белавія. Паводле новага дакладу ААН «Габітат. Сусветныя гарады-2026» Беларусь застаецца сярод краінаў з адносна нізкаю даступнасцю жытла. Суадносіны сярэдняга кошту нерухомасці да гадавога даходу сям'і ў 2023 годзе ацанілі на 13,8 бала. Чым ніжэйшы гэты паказнік, тым больш даступнае жытло. Сярод суседзяў Беларусь выглядае горш за Польшу, Літву, Латвію і Украіну, якая нават у стане вайны. Пры гэтым з часам сітуацыя ў нашай краіне трохі палепшылася. У 2010 годзе беларускі паказнік склаў 17 балаў. Аднак іншыя краіны ўсходняй Еўропы скарацілі гэты разрыў яшчэ хутчэй. Напрыклад, у Румыніі з 2010 года каэфіцыент знізіўся з 24,3 да 10,9 бала. Найбольш даступнае жытло паводле даследавання ў Саўдаўскай Аравіі і Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, а найгоршая сітуацыя ў Сірыі, Шры-Ланцы і Кітаі. Добрыя навіны з Салігорскага раёну. У гарадскім пасёлку Старобін супрацоўнікі МНС выратавалі сабаку, які праваліўся ў закінуты калодзеж глыбінёю каля 5 метраў. Па дапамогу ратавальнікаў звярнулася мясцовая жыхарка. Пры дапамозе вяроўкі супрацоўнікі МНС спусціўся ў калодзеж і асцярожна дастаў жывёліну. Гадаванец не пацярпеў, без каментара. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайки, подписывайтеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.